Перад вамі святы Морыс, дужа шанаваны ў нямецчыне святы ў 13 стагоддзі. Настолькі шанаваны, што ягоныя вобразы замаўлялі імператары свяшчэннай рымскай імперыі, епіскапы розных нямецкіх гарадоў. Яго дужа шанавалі крыжакі, дарэчы, бо Морыс быў кіраўніком першага рымскага легіёну, які складаўся з хрысціянаў. Ну а чаму ў яго такія выявы? Ну, ён быў з Егіпта. І ў 13 стагоддзі людзі вырашылі, што тое, што асоба была з Егіпта, лагічна значыць, што ён быў цемнаскуры. Людзі размяшчалі гэтага Морыса на сваіх гербах. Вось, напрыклад, гэта герб такога братэрства чарнагаловых з Нямецчыны. Вось вам герб горада Кобург у Германіі, таксама гэта святы Морыс. Што цікава, тэндэнцыя была ў асноўным у Нямецчыне, уже пачынаючы ад 16 стагоддзя. Вось вам выява святога Морыса. Вы тут не бачыце цемнаскурых людзей, бо ў 16 стагоддзі гэта было ўжо нямодна, і увогуле за межамі Нямецчыны яго не асабліва любілі маляваць цемнаскурым. Гэта святы Морыс ужо з 19 стагоддзя, гэта зрабіў Юзеф Міхофер, паляк. Ну і вы бачыце, што Морыс стаў ужо бялей няма куды. Справа ў тым, што ўвогуле чалавек сярэднявечча, ён па сваёй натуры не расіст. Яны ў асноўным вызначалі сваю ідэнтычнасць праз рэлігію, і чалавек, які хрысціянін, але з, напрыклад, Афрыкі, для іх быў агулам нармальны такі свой чувак. Ну, але ў 13 стагоддзі яны пачалі рабіць гэтага святога Морыса цемнаскурым, проста таму, што тады ўсе былі на гэтай тэме крыжовых паходаў. У 16 стагоддзі яны яго прыпынілі рабіць цемнаскурым, бо расізм. Таму так можна сказаць, што расізму ў сярэднявеччы, у адрозненне ад пазнейшых эпохаў, амаль не было.